Всея твари содетелю, времена и лета во своей власти положивы. Благослови венец света благости Твоей, Господи, сохраняя в мире люди и грады Твой, молитвами Богородицы и спасины. На Валетце нядзеля, зноў свята, зяе роднага храма палата. Дзеці, птушкі навокал лятаюць, свечкі, светкі, галоўкі ўздымаюць. Незвычайна прыгожая служба, побач родныя, блізкія душы, і за ўсіх напаўняецца чаша. І прачыстая, вечная наша радасць дзіўная, Маці і Дзева, праслаўляецца шчырым напевам, і сляза, скарб малітвы вялікай, на шчацэ кропляй сонейка ўзнікла. У лясах аўгустоўскіх з'яўлялася, падбадзёрвала верных салдат. Міласць маці да сына схілялася, прасціралася звыш благадаць. І стагоддзе мінула вялікае, перамогу сустрэлі не раз. Мацярынскія слёзы з малітвамі зберагаюць ад ворага нас. Колькі ласкі, спагады і вернасці рукі маці прыносяць у свет. Каб усе дасягнулі мы вечнасці, узняліся да сонца наверх. Дни встретится верник, Царице Богоматери, осеняеми пречистые Девы образом, на воздухе русским воинам явленным, и путь победы указавшим, с верою к ней взывавшим. О, Пресвятая Владычице Богородице, воинство Христолюбивое укрепи, землю русскую и людей я заступи, от видимых и невидимых враг защити, и спаси души наши. Перад боем моляцца салдаты да прачыстай маці з немаўлём. І за спінай бачыць крыж узняты у яе, азоранай святлом. Вось такая дзіўная ікона сёння ўскладзена на аналой. Кожны з нас цяпер Хрыстовы воін, і наперадзе апошні бой. Крыж святы вяшчае перамогу, святланосны звыш даецца знак, паратунак нам і дапамогу вечна носіць маці на руках. Панаваў, каб мір на белым свеце і любоў квітнела круглы год, каб зямную радасць даўгалецце хрысціянскі пазнаваў народ. Незверные люди светло почтим, пречистая Богоматери пречудное явление, отдавший воинам вере православное укрепление, от смерти раны всяких лютых освобождение, и кто честного образа зовуще припадем, радуйся, Богородица, Дева преблагословенная, землю русскую от вражеского обстояния избавляющая.